Куды экстрана сабраўся Александр Лукашенко, што прыдумалі яго спецслужбы ды міліцыя, а таксама ў які скандал нечакана трапіў малады беларускі міністр. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Працягваюць з'яўляцца сумныя навіны пра Міколу Статкевіча. Цяпер стала вядома, што пасля інсульту яго вызвалілі абсалютна без якіх-небудзь дакументаў. Яго жонка Марына Адамовіч кажа, што ў Статкевіча цяпер няма ані пашпарта, ані медыцынскіх даведак. Ніякай выпіскі з бальніцы пра яго стан проста не выдалі. Таксама няма і дакументаў ад сілавікоў пра статус Статкевіча, і незразумела, ці ён сапраўды афіцыйна памілаваны. Таксама да бяды са здароўем Статкевіча давялі дзеянні супрацоўнікаў калоніі. Калі ў верасні ён адмовіўся выязджаць у Літву і быў зноў кінуты за краты, то ў глыбоцкай калоніі яму перасталі выдаваць патрэбныя лекі. Напрыклад, Статкевічу быў патрэбны прэпарат пад назвай Рывараксабан ці Ксарэлта, які разрэджвае кроў і працуе на прафілактыку тромбаў, але ж у калоніі замест яго палітыку давалі звычайны аспірын. Не паспеў Лукашенко паведаміць пра будучую праверку фізічнай формы сваіх сілавікоў, як тут жа забегала міліцыя. Яшчэ учора, адразу пасля прамовы Лукашэнкі, міліцыянераў па ўсёй Беларусі адправілі бегчы 5-кіламетровы марш-кідок, а таксама страляць у ціры ды адціскацца, то бок усімі спосабамі даказваць сваю прафпрыдатнасць. У Мінску на чале калоны беглі міністр унутраных спраў Іван Кубракоў і яго намеснікі, а таксама міліцэйскія генералы Казакевіч ды Карпянкоў. Але ж гэта быў яшчэ далёка не канец, бо пасля Кубракову на памяць пра расправу 20-го года падарылі музейны кулямёт. За яго заслугі ў правядзенні палітычных рэпрэсій Кубракова нават назвалі баявым генералам, паведаміўшы, цытата: «У 20-м годзе генеральная бітва праходзіла на вуліцах Мінска і была выйграная, а пасля ўжо ўсё астатняе. Мы дабілі гэтага ворага». Канец цытаты. Тым часам Лукашэнку выклікалі на сур'ёзную размову. 26 лютага чакаецца яго візіт у Маскву. Афіцыйна паведамляецца, што ён прыме ўдзел у пасяджэнні вышэйшага савета саюзнай дзяржавы. Неафіцыйна ж галоўным момантам стане яго размова з Пуціным. Пра што будуць гаварыць, здагадацца не цяжка, бо надта гучна Лукашенка бразгае зброяй апошнім часам. Расія плануе ўзмацніць мытны кантроль на мяжы з Беларусю, і гэтая мера не часовая. Абяцаюць, што кантроль будзе пастаянным і накіраваным на барацьбу з таварамі, якія, на думку расійскага боку, ствараюць недобрасумленную канкурэнцыю на ўнутраным рынку. Чакаецца, што новыя меры ў першую чаргу закрануць бізнес і кампаніі, якія займаюцца пастаўкамі такой прадукцыі. Раней Расія ўжо ўводзіла меры, якія адхіляюцца ад агульных прынцыпаў мытнага саюза. Напрыклад, з 1 красавіка плануецца ўзмацніць правілы ўвозу аўтамабіляў з краін ЕАЭС. Новыя патрабаванні могуць закрануць схему, калі машыну ўвозілі праз Беларусь, Кыргызстан альбо Казахстан для зніжэння мытных плацяжоў. У камітэта дзяржаўнай бяспекі з'явіўся новы план. Цяпер спецслужбісты выклікаюць да сябе сваякоў некаторых палітычных эмігрантаў. На такой размове у людзей цікавіцца, як іх блізкія жывуць за мяжой, дзе яны працуюць і ці не звязаныя яны з Паўлам Латушкам альбо Святланай Ціханаўскай. Затым жа, паводле выдання «Мост», КДБшнікі робяць наступную прапанову. Маўляў, ваш сваяк можа вярнуцца ў Беларусь без адседак і штрафаў, але ж для гэтага яму трэба фатаграфаваць акцыі беларусаў за мяжой альбо зліваць звесткі аб іх каардынатарах. Вядома таксама, што супрацоўнікі, якія праводзяць такія гутаркі, дадаткова правяраюць тэлефоны сваіх суразмоўцаў. Некаторых палохаюць тым, што на ўсю сям'ю ўжо сабранае цэлае дасье. Сёння страшная і крывавая гадавіна. 4 гады ад пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Яна ідзе ўжо даўжэй, чым ішла вялікая айчынная вайна, але цаной сотень тысяч жыццяў Пуцін не дабіўся амаль нічога, акрамя нянавісці ўсяго свету. Тым часам па самых прыблізных падліках колькасць толькі загінулых расійскіх вайскоўцаў можа перавышаць 500 000 чалавек. Агульная жа колькасць страт, гэта значыць і забітых, і зніклых, і параненых, дасягае лічбы ў 2 мільёны чалавек.
чалавек. Пры гэтым колькасць страт толькі расце. Паводле звестак заходніх чыноўнікаў, у апошнія месяцы яны нават перавышаюць хуткасць набору добраахвотнікаў. Але ўсё гэта не прыводзіць да паскарэння прасоўвання на фронте. Так, у 2025 годзе расійская армія захапіла менш за 1% украінскай тэрыторыі. Страты украінскага войска ацэньваюць прыкладна ў 600 000 чалавек, з якіх ад 100 до 150 000 загінулых. Прычым апошні год вайны стаў самым крывавым. Паводле падлікаў выдання The Economist, у 25 годзе загінула столькі ж вайскоўцаў, колькі за першыя 3 гады разам узятыя. Агульная колькасць пацярпелых ад вайны мірных жыхароў Украіны таксама страшная. Каля 40 000 былі параненыя і каля 15 000 чалавек загінулі. Тут яшчэ адметна, што Лукашенко традыцыйна любіць выказвацца на розныя тэмы. То ён віншуе народ Польшчы з днём незалежнасці, то выказвае спачуванне азіяцкім краінам падчас стыхійных бедстваў альбо тэрактаў. Але ж з нагоды гэтай гадавіны ён усё ж маўчыць. Магчыма, таму, што нават і сам разумее, спачуванні ад саўдзельніка агрэсіі будуць успрынятыя ў першую чаргу як цынічны здзек. Сярод прыхільнікаў Лукашэнкі разгарэўся гучны скандал. Праўладныя спявачкі сёстры Груздзевы пакрыўдзіліся на міністра культуры Руслана Чарнецкага. Папярэднік Чарнецкага ў крэсле міністра Анатоль Маркевіч у культуры быў персанажам выпадковым. Падчас працы старшынёй Навагрудскага райвыканкама ён увогуле запомніўся тым, што арганізаваў малебень з просьбамі пра дажджы. І той міністр Груздзевых падобна любіў. Яны самі часта публікавалі здымкі разам з ім. І цяпер хваліцца, што Маркевіч з энтузіязмам вырашаў усе іх пытанні. І сапраўды, тады для спявачак быў зорны час, бо іх запрашалі выступаць усюды і шчодра ўсё гэта аплачвалі. Але ж усё змянілася ў снежні 24 года, калі Лукашенко прызначыў міністрам культуры акцёра Руслана Чарнецкага. Цяпер Валянціна і Аляксандра Груздзевы абурана распавядаюць, што некалькі месяцаў спрабавалі трапіць на прыём да высокага чыноўніка, каб пазнаёміцца і абмеркаваць свае пытанні. Афіцыйна запісацца ў іх не атрымлівалася, бо сакратарка раз за разам паўтарала, што такой магчымасці няма. Тады сёстры вырашылі ісці ва-банк і проста прыехалі ў прыёмную міністра, невядома навошта узброіўшыся іконай святога Мікалая. Але ж Чарнецкі, па словах адной са спявачак, выставіў іх за дзверы як сабак. Ды і ўвогуле сёстры Груздзевы вядомыя сваёй фрыкаватасцю. Яны вераць у гаданні, прарочныя сны і свае здольнасці прадказваць будучыню, шчодра змешваючы ўсё гэта з праваслаўем. Але ж калі трэба, яны і хітрыя таксама. І цяпер у сваім пакрыўджаным відэа яны разважліва згадалі і пра 20-й год, і пра сваю падтрымку Лукашэнкі, намякаючы, што міністр адмовіў у прыёме не абы каму, а на хвіліначку заслужаным лукашысткам. Так што, магчыма, гэты конфликт только начинается. Знаете, как собаку выкинули за дверь, думала ли я, что когда в 2020 году мы выходили поддерживать страну на митинг, когда нам кричали, что стоит снайпер и вас убьет, когда мы ехали по стеле и к нам кричали позор, потом эти многотысячные комментарии в соцсетях, чучело ставили возле нашего дома, и этот чиновник, он все это видел, когда другие пожимали руки, говорили, что вот вы явились тем нравственным ориентиром, вы показали, когда даже ведущие на программе «Скажи, не молчи» говорили, что весь шоу-бизнес прятался за вашими спинами. Думала ли я, что в 2025 году в кабинете у чиновника он мне покажет, как собаки на дверь, даже не выслушав, даже не поговорив. Ну а іншыя вядомыя прыхільнікі Лукашэнкі раз'ехаліся на зімовыя адпачынкі, і бавіць час яны зусім не ў беларускіх санаторыях і не на аграсядзібах. Так, былая дэпутатка і спявачка Ірына Дарафеева збегла ад беларускіх маразоў на афрыканскі востраў Маўрыкій, амаль за 9 000 кіламетраў ад роднага дому. Там яна паплавала на саббордзе ў фантастычнай бірузовай лагуне, папазіравала на чорных вулканічных камянях ды парадавалася жырафам у парку Казэла. А вось праўладны спявак і кампазітар Герман Тітоў, які апошнім часам рэгулярна піша панегірыкі Лукашэнку, паляцеў адпачываць на Гуа ў Індыю. Спевакі Тэ,
Вікторыя і Вольга Рыжыкава разам з дачкой адпачывалі зімой на Сейшэльскіх выспах. Яны выбралі шыкоўны 5-зоркавы гатэль «Констанс Эфелія Резорт», які знаходзіцца на востраве Маэ. Цяпер самы танны нумар у ім каштуе 715 еўра за ноч для дваіх дарослых. Вядучая БТ Марыя Багатыр, якая таксама вяла марафон у падтрымку Лукашэнкі, апублікавала ў інстаграме здымкі з Таіланда. Яна разам з мужам, былым пяціборцам Іллём Паласковым, які пайшоў у рыэлтары, выбрала 5-зоркавы гатэль прэміяльнага ўзроўню на Пхукеце. Ну а міс Беларусь 23-го года Элеанора Качалоўская сёлета разам з сяброўкамі паляцела адпачываць на Шры-Ланку, бо марыла пра акіян. Трагікамічная гісторыя здарылася пад Маладзечнам. Мясцовая ферма ўзяла на працу дваіх мігрантаў, а тыя хутка збеглі і шукаць іх давялося міліцыяй. Афіцыйна работнікаў бралі менавіта для працы на ферме, але ж аказалася, што тыя планавалі прыехаць у Беларусь і адсюль нелегальна трапіць у Еўропу. У выніку уцекачоў злавілі і зладзілі над імі паказальны працэс у прысутнасці іншых працоўных мігрантаў. Затым парачку дэпартавалі з Беларусі на радзіму. Тут адметна, што сілавікі не кажуць, з якой краіны былі тыя гораработнікі. Нечаканы канфлікт разварочваецца вакол унікальнай царквы. У Брэсцкай крэпасці царкоўнікі хочуць прыбраць сведчанні вайны, але ж жыхары горада выступаюць супраць. У Свята-Мікалаеўскім гарнізонным саборы плануюць правесці рэстаўрацыю, падчас якой затынкуюць унутраныя сцены, якія адмыслова пакінулі ў разбураным стане, калі раней аднаўлялі храм. І цяпер пад пластом тынкоўкі і новых роспісаў назаўжды знікнуць аўтэнтычныя сляды ад куляў і снарадаў, якія пакінула вайна. Менавіта тут у будынку, які ў 41-м годзе служыў клубам 84-га стралковага палка, ішлі жорсткія рукапашныя баі, а з вокнаў немцы карэкціравалі агонь артылерыі. Прычым пасля вайны храм доўгі час стаяў у руінах. У 72-м годзе яго проста закансервавалі як частку мемарыяла, а вернікам вярнулі толькі ў 94-м годзе. Маштабная рэстаўрацыя працягвалася больш за 10 гадоў і скончылася толькі ў 2012 годзе. Тады будынку вярнулі купал, крыжы і атынкавалі фасад. Аднак унутраную прастору храма адмыслова не чапалі, і гэта было прынцыповым рашэннем тагачасных рэстаўратараў. Канцэпцыя палягала ў тым, каб захаваць дух крэпасці героя ўнутры храма. Аголеная цэгла, сляды гары, выбаіны ад куль і аскепкаў павінны былі служыць вечным напамінам пра цану міру. Менавіта гэты кантраст, ідэальны фасад і зранены інтэр'ер зрабіў Брэсцкі гарнізонны сабор унікальным аб'ектам, які не мае аналагаў у Беларусі. Размовы пра неабходнасць новага роспісу храма вяліся ў царкоўных кулуарах ужо даўно, і цяпер яны актывізаваліся з новай сілай. Прычым звычайныя гараджане супраць гэтага, але не факт, што царкоўнікі да іх прыслухаюцца. Берасцейцы слушна заўважаюць, калі ў епархіі ці спонсараў ёсць лішнія сродкі, то ў крэпасці і ў горадзе хапае сапраўдных руін, якія патрабуюць неадкладнага выратавання. Напрыклад, побач знаходзіцца закінутая капліца Аляксандра Неўскага і паўразбураны бернардзінскі кляштар. Махляры працягваюць дурыць беларусаў на шалёныя грошы, але ж некаторыя гісторыі ўсё ж скончваюцца добра. Цяпер стала вядома, як мінская рыэлтарка цудам выратавала дзяўчыну ад страты кватэры. 27гадовая мінчанка прыйшла ў агенцтва нерухомасці, каб прадаць сваю еўра-двушку за $93 000, але рыэлтарка, якая займалася здзелкай, звярнула ўвагу на дзіўныя паводзіны кліенткі. Тая была нібыта нечым пастаянна спалоханая. У выніку рыэлтарка самастойна звязалася з бацькамі дзяўчыны. І не дарма, бо наступны званок у агенцтва нерухомасці паступіў ужо ад следчага, які адзначыў, што дзяўчына і сапраўды стала ахвярай махляроў, якія запалохалі яе і вымусілі прадаць жыллё. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.